А вы ў курсе, што сучасныя алімпіяды гэта ў нейкай ступені беларускае дасягненне. Адным з тых, хто стаяў ля вытокаў адраджэння галоўных спартовых спаборніцтваў чалавецтва, быў Зыгмунд Мінейка. Нарадзініца вёскі Балванішкі Ашмянскага павету, пераназваную пазней саветамі ў Зялёны Бор, паходзіў з шляхецкай сям'і. Сын удзельніка паўстання Касцюшкі, Зыгмунд далучыўся да паўстання Каліноўскага, за што пазней быў вырачаны на смерць і сасланы ў Сібір. Але нашых хлопцаў гэтак лёгка не возьмеш. Пасля ўцёкаў з катаргі, а затым і з імперыі, Зыгмунд трапіў спачатку ў Брытанію, затым у Францыю, Балгарыю і ўрэшце ў Грэцыю, дзе стаў вядомым інжынерам. Менавіта Зыгмунд Мінейка рыхтаваў Атэны да прыняцця першых адроджаных алімпійскіх гульняў у 1896 годзе. Наш зямляк кіраваў аднаўленнем і будаўніцтвам спартовых арэн. Дарэчы, Зыгмунд Мінейка стаўся і адным з першых у гісторыі спартовым журналістам. У часе алімпіяды ён пісаў рэпартажы, браў інтэрв'ю ў атлетаў і аналізаваў падзеі адразу для некалькіх выданняў: кракаўскага часа, дзеннік польскі, а таксама львоўскай газеты. Ачмурэнна, праўда?